Вітаю, я Наста, а ты слухаеш падкаст Белліт. І думаю, усе ўжо запомнілі, што гэта падкаст пра беларускую і замежную літаратуру, таму мне няма сэнсу паўтараць гэтыя стандартныя радкі, як у пачатку папярэдніх выпускаў. Мы проста пачнём нашу размову пра літаратуру. У сённяшнім выпуску будзе крыху актуальных літаратурных навін, прычым як сусветнага, так і лакальнага ўзроўню, а таксама павучальная гісторыя пра важнасць валодання замежнымі мовамі. Пачнём, я думаю, з навін сусветнай літаратуры, бо 8 кастрычніка мы нарэшце даведаліся імя сёлетняга лаўрэата Нобелеўскай прэміі па літаратуры. Ім стала амерыканская паэтка Луіза Глюк, і Нобелеўская ёй была ўручана з наступнай фармулёўкай. За яе беспамылковы паэтычны голас, які строгай прыгажосцю робіць індывідуальнае існаванне універсальным. Па-беларуску творчасць Луізы Глюк да нас яшчэ не дайшла, але сёння ў Фейсбуку я чытала, што перакладчык Андрэй Вілінскі гэтым ужо займаецца, таму, я думаю, нам варта чакаць падборачку. А вось у рускіх перакладах Глюк друкавалася, і гэта былі як пераклады асобных вершаў у часопісах, так і цэлы зборнік «Дзікі ірыс» у 2012 годзе. Але што мы ведаем пра Луізу? Я не ведала нічога, пакуль не пагугліла, і цяпер я даведалася, што раней яна ўжо атрымлівала сур'ёзныя літаратурныя прэміі. Напрыклад, у год майго нараджэння ў 93 годзе яна атрымала пуліцарскую прэмію. І яе называюць аўтабіяграфічнай паэткай і кажуць, што яе вершы вельмі эмацыйныя, і яна часта звяртаецца да міфаў, да гісторыі, прыроды, каб разважаць праз іх пра жыццё ці асабісты вопыт. Луіза нарадзілася ў Нью-Йорку ў 1943 годзе і мае яўрэйскія карані, прычым з абодвух бакоў. Яе маці, Беатрыс Глюк, у дзявоцтве Гросбі была з расійскіх яўрэяў, а дзядуля і бабуля з боку бацькі Даніэля Глюка былі венгерскімі яўрэямі, і яны эмігравалі ў ЗША і там валодалі прадуктовай крамай у Нью-Йорку. Дарэчы, бацька Луізы быў першым членам іх сям'і, які нарадзіўся непасрэдна ў ЗША. І ён хацеў стаць пісьменнікам, меў такія амбіцыі, але стаў бізнесменам. Ён вынайшаў і запатэнтаваў нейкі там вядомы нож, і такім чынам пачалася яго кар'ера. А маці была хатняй гаспадыняй. Бацькі з дзяцінства расказвалі Луізе пра антычнасць, расказвалі ёй міфы старажытнай Грэцыі, і вершы яна пачала пісаць даволі рана. У юнацтве ў Луізы была нервовая анарексія, і яна даволі доўга ад яе лячылася. Для рэабілітацыі яна была нават вымушаная на некаторы час пакінуць школу. І далей яна вучылася паэзіі ў каледжы, наведвала паэтычныя семінары ў школе агульных даследаванняў Колумбійскага універсітэта і скончыла гэты універсітэт, праўда, без ступені, і пасля займалася сакратарскай працай. Яе першы зборнік вершаў выйшаў у 1968 годзе і быў даволі цёпла прыняты крытыкай, і праз некалькі гадоў Луіза пачала выкладаць паэзію ў каледжы. А далей яна выпусціла яшчэ некалькі зборнікаў, і тут вельмі актыўна яе кар'ера заварушылася. І яна выкладала, яна пісала, яна трапляла ў зборнікі, ў розныя паэтычныя анталогіі, і, як я ўжо казала, ў 93 годзе яе зборнік «The Wild Iris» атрымаў пуліцара. І вось нарэшце Нобелеўская прэмія, і ўвогуле ці можна лічыць гэтую прэмію нейкай вяршыняй кар'еры літаратара, бо мне здаецца, што ў любым выпадку пасля атрымання такой важнай узнагароды нельга спыняцца, нельга думаць, што ты ўжо ўсяго ў літаратуры дасягнуў, нельга расслабляцца. І хаця Луізе ўжо 77 гадоў, але я думаю, што яна яшчэ ў літаратуры ўсё ж такі папрацуе. Я яшчэ пачытаю яе творы ў арыгінале, мне будзе цікава пазнаёміцца з імі падрабязней, бо тое, што я ўжо бачыла нейкія ўрыўкі, мне вельмі спадабалася. І, дарэчы, вы можете расказаць у каментарыях, ці чулі вы пра гэтую паэтку раней, ці для вас, як і для мяне, яна стала адкрыццём. І ад навін сусветнай літаратуры мы плаўна пераходзім да навін мясцовых, бо ў Беларусі таксама хапае літаратурных прэмій. І няхай яны не такія маштабныя, як Нобелеўская, не з такімі бюджэтамі, але і для беларускай літаратуры даволі важныя. Ужо зусім хутка, 15 кастрычніка, будзе абвешчаны сёлетні лаўрэат прэміі імя Ежы Гідройца. Я нагадаю, што гэтая прэмія з'явілася ў 2012 годзе і ўжо паспела стаць адной з найважнейшых у сучаснай беларускай літаратуры і самай значнай сярод незалежных. Дарэчы, у афіцыйнага саюза пісьменнікаў ёсць свая нацыянальная літаратурная прэмія. Нібыта яна ў нас такая найбольш важная на дзяржаўным узроўні. Але я думаю, што вы маглі пра яе нават не чуць. Вось сёлета, напрыклад, лаўрэатам у намінацыі «Проза» стаў Уладзімір Сцяпан за зборнік «Прозы хвалі», і я расказвала пра гэтую кнігу падрабязней у 6-м выпуску падкаста. І часам сярод намінантаў ці лаўрэатаў сустракаюцца сапраўды вядомыя і добрыя беларускія аўтары. Вось як Сцяпан, напрыклад, ці Людміла Рублеўская, якая была лаўрэатам гэтай прэміі некалькі гадоў таму. Але маё меркаванне наконт усяго гэтага наступнае, што ёсць пісьменнікі, якіх ведаюць і чытаюць, а ёсць пісьменнікі, якія намінуюцца на нацыянальную літаратурную прэмію. І няхай ніхто не крыўдзіцца,
пакрыўдзіцца, бо яно так і ёсць. Але вернемся да гідройца. Гэтая прэмія ўручаецца за найлепшую кнігу ў жанры мастацкай і дакументальнай прозы, выдадзеную ў папярэднім годзе па-беларуску ў папяровым або электронным варыянце. І ў спісах намінантаў на гэтую прэмію за розныя гады заўжды можна знайсці найбольш цікавых і актуальных прадстаўнікоў сучаснай літаратуры. І таму, калі ў мяне запытваюць, што б сучаснага пачытаць, да які спіс, то я перыядычна адсылаю менавіта да кароткіх ці доўгіх спісаў гідройца. Сёлета поўны спіс намінантаў атрымаўся карацейшым, чым у папярэднія гады. У яго ўвайшлі ўсяго 22 кнігі. З іх у кароткім спісе журы пакінула толькі 6, а пераможца атрымае грашовы прыз, гэта традыцыйныя 11 000 беларускіх рублёў, а таксама $1000 ад спонсара. І зразумела, што гэта не той $1 000 000, якія даюць за Нобелеўскую, але ўсё роўна прыемна і даволі каштоўна. І зараз я караценька раскажу пра ўсе 6 кніг шорт-ліста, бо я ўсе іх прачытала, нейкія даўно, пра нейкія ўжо нават у падкасці паспела расказаць, а нейкія дачытала літаральна нядаўна, бо пісала агляд пра ўсю 6 на онлайнер. Пачнём па алфавіце. Андрэй Адамовіч, песня пра Цімура, выдавецтва Янушкевіч. Паводле колькасці абмеркаванняў і супрацьлеглых водгукаў, гэтая кніга, мне здаецца, найгучнейшая кніга мінулага года, і я ў лагеры яе прыхільнікаў. Я люблю, калі ў беларускай літаратуры ўвогуле з'яўляецца такая кніга, якая выклікае столькі дыскусій і спараджае мноства супрацьлеглых водгукаў. Галоўны герой твора – гэта агент беларускага КДБ, капітан Павел Капейкін, які накіроўваецца ў Варшаву, каб знайсці таямнічага паэта Цімура Хоміча. І ў гэтым творы паэт Цімур – гэта своеасаблівы макгафін, усе яго хочуць знайсці, на гэтым пабудаваная фабула твора, але ж сутнасць пошуку ўсё ж вялікага значэння не мае, важны толькі шлях, а не канцавы прыпынак. І ў Варшаве капітан Капейкін трапляе ў беларускую культурную тусоўку, якая павінна нібыта навесці яго на шлях Цімура Хоміча. І тут вы сустрэнеце імёны сапраўдных дзеячаў беларускай культуры. Гэта і пісьменнікі, і перакладчыкі, і музыкі, і рэжысёры, напрыклад, Сергей Календа, Віталь Рыжкоў, Маша Пушкіна, Андрусь Хорват, Кірыл Стаселька. І ўвогуле вам абсалютна не абавязкова ведаць гэтых людзей, бо ў творы ад іх засталіся збольшага толькі імёны. І за ўсёй гэтай сатырычнасцю, гумарыстычнасцю кнігі хаваецца своеасаблівае даследаванне беларускай ідэнтычнасці. І таму месца дзеяння гэта Варшава, вельмі папулярнае месца для эміграцыі беларусаў. У мяне гэтая кніга трапіла ў топ мінулага года, а таксама я паўдзельнічала пад Новы год у галасаванцы ад Радыё Свабода. І там розныя эксперты галасавалі, выбіралі найлепшыя кнігі ў некалькіх намінацыях. Тык песня пра Цімура якраз стала найлепшай кнігай прозы 2019 года. Ну, паглядзім, ці забярэ Адамовіч у гэтым годзе гідройца. Вольга Гапеева «Camel Travel», выдавецтва Галіяфы. А гэтая кніга пакуль што адна з найлепшых беларускіх кніг, якія я прачытала сёлета. І самы першы пілотны выпуск гэтага падкаста пачаўся менавіта з кнігі Вольгі, таму калі вы хочаце пачуць больш падрабязны агляд, то я вас запрашаю ў першы выпуск, а зараз я толькі караценька скажу, што гэта такая невялічкая псіхатэрапеўтычная кніга. Гэта аўтабіяграфічны раман, дзе Вольга ўспамінае пра сваё дзяцінства, якое прыпала на час развалу СССР і станаўлення незалежнай Беларусі. Аўтарка зазірае ўнутр сябе і праз сучаснасць спрабуе асэнсаваць сваё мінулае. Адам Глобус «Рысы, нарысы пра творцаў», выдавецтва Логвінаў. Убачыла кнігу Глобуса ў шорт-лісце намінантаў і засумавала, бо чытаць яе не планавала, пагартала і зразумела, што нічога новага там не знайду. І больш за 10 гадоў таму, калі я вучылася ў апошніх класах школы і паступала на філфак, я была ў захапленні творчасці Глобуса. Для мяне тады гэта былі смелыя, эпатажныя творы, асабліва пасля школьнай праграмы. Гэта былі дамавікі, якія гвалтуюць жанчын, вадзянікі, аголеныя бландзінкі. І Глобус заўжды быў шчыры ў сваіх выказваннях, асабліва калі яны мелі нейкую негатыўную афарбоўку. Бо вельмі лёгка сказаць пра чалавека нешта добрае, пахваліць яго, і нашмат цяжэй напісаць пра яго нейкую гадасць, і каб усе, асабліва той чалавек, прачыталі гэта. Але ёсць і іншы Глобус, гэта лірычны Глобус, які піша пра сям'ю і робіць гэта вельмі шчыра, з вялікай любоўю, напрыклад, у сваіх кнігах «Дом» і «Сям'я». Я іх даследую, дарэчы, у сваёй кандыдацкай дысертацыі. Але апошнія гады я разгортваю чарговую кнігу Глобуса і разумею, што стамілася, бо некалькі гадоў таму з падобнай кнігай успамінаў «Зваротная перспектыва» ён атрымаў 3-е месца прэміі, і сёлета, убачыўшы ў шорт-лісце «Рысы», я стомлена ўздыхнула, зразумела, што давядзецца чытаць, бо трэба пісаць агляд, і вельмі засумавала.
Вядома ж, у гэтай кнігі ёсць і плюсы. Напрыклад, аматары беларускай літаратуры зацікавяцца ўспамінамі пра Сыса, пра Янішчыц, пра Караткевіча, пра іншых творцаў, з якімі Глобус быў добра знаёмы. І гэта не нейкія прыхарошаныя светлыя ўспаміны, яны пераважна змрочныя, напрыклад, Караткевіч, алкагалізм, Сыса, алкагалізм, Янішчыц, самагубства. І, вядома ж, ёсць нататкі пра бацьку Глобуса, пісьменніка Вячаслава Адамчыка. Астатнія гісторыі ў гэтай кнізе яны пра музыкаў, пра мастакоў, знаёмых Глобусу па вучэльні, дзе ён атрымліваў мастацкую адукацыю. Напрыклад, кніга пачынаецца з успамінаў пра мастака і настаўніка Сергея Каткова, і, дарэчы, яго ў сваёй апошняй кнізе «Хвалі» згадваў таксама Владзімір Сцяпан, ён таксама мастак паводле адукацыі. Уже другі раз у гэтым падкасці ўсплываюць хвалі. О, гульня слоў, хвалі ўсплываюць. Падчас чытання Глобуса ўвогуле я больш сумавала, калі чытала, бо і гісторыі яны не тое, каб цікавыя ці захапляльныя, і апісаныя людзі збольшага мне невядомыя. І Глобус, ён ўсё ж такі не брыль. Не адчуваецца ў ягонай кароткай прозе нейкага стылю напісання, які б мог зачапіць. І таму тут я з сумам адзначаю, што Глобус ужо не торт. Сергей Дубавец, «Тантамарэскі», выдавецкая праграма «Радыё Свабода». Калі гэту кнігу я атрымала па пошце ад «Радыё Свабода», то думала, што чытаць не буду, толькі разыграю, бо пра гэты кветкавы працэс, пра які кніга, я шмат чытала ў сродках масавай інфармацыі, калі толькі разварочвалася ўся гэтая справа. Было вельмі страшна ад несправядлівасці, ад абсурду таго, што там адбываецца, але каб чытаць пра гэта цэлую кнігу, не ведаю, не хацелася, такога жадання не ўзнікала. І тут гэтая кніга трапляе ў кароткі спіс гідройца, і зноў жа давялося чытаць для агляду. І ведаеце, што я не магла ад яе адарвацца. Калі караценька патлумачыць пра што, то гэта не мастацкая кніга, гэта нон-фікшн пра судовую справу над ашмянскімі мытнікамі з памежнага пункта Каменны Лог. Судовыя пасяджэнні адбываліся ў розных судах на працягу года з лістапада 2016 па лістапад 2017 года. І Сергей Дубавец прысутнічаў на ўсіх пасяджэннях у партызанскім судзе. Іх там было каля паўсотні. Ён назіраў, размаўляў, запісваў. І так нарадзілася гэтая кніга «Тантамарэскі», якая першапачаткова была проста артыкуламі на сайце, якія маглі каментаваць чытачы, і некаторыя з каментарыяў нават трапілі ў кнігу. І што ж адметнага ў гэтым судовым працэсе, чаму ўсе так уважліва за ім сачылі, а справа ў тым, што падчас працэсу гэтыя ашмянскія мытнікі былі асуджаныя за карупцыю, і многія з іх атрымалі па некалькі гадоў турмы, але ж сутнасць у тым, што ўся справа была суцэльным, бяздоказным фарсам. Вы можаце пашукаць падрабязнасці гэтай справы, многія СМІ пра гэта пісалі, або проста прачытаць кнігу «Тантамарэскі». У вас будзе фэйспалм літаральна на кожнай старонцы ад таго, што там адбываецца. І працоўная назва кнігі была «Юркойць у палон» у гонар аднаго з асуджаных мытнікаў, гэта краязнаўца і грамадскі дзеяч Алесь Юркойць. Да таго ж, яны былі ў добрых адносінах з аўтарам кнігі, і ясна, што Дубавец ніяк не мог застацца абыякавым. І ў выніку ў гэтай справы Юркойць быў асуджаны на 7 гадоў, і на дадзены момант ён знаходзіцца ў турме. Кніга атрымалася моцнай, у ёй шмат разважанняў не толькі наконт гэтай справы, але і пра судовую сістэму Беларусі ў цэлым і ўвогуле пра жыццё. І таксама Дубавец шмат піша пра Франца Кафку, творы якога ў размовах беларусаў апошнім часам усе часцей усплываюць, асабліва раман «Працэс». І калі вы не чыталі гэты твор Кафкі, то многае пра яго вам стане зразумела пасля першых радкоў. Хтосьці, відаць, узвёў паклёп на Ёзефа К, бо не зрабіўшы нічога дрэннага, ён патрапіў пад арышт. Вам гэта нічога не нагадвае? Зараслава Камінская. «Калядны стол. Некулінарная кніга». Выдавецтва Галіяфы. Перад мінулым Новым годам мне напісала сама Зараслава і прапанавала даслаць 2 асобнікі яе новай кнігі. Адзін для мяне, а другі на розыгрыш у тэлеграм-канале. Кнігу, вядома ж, я разыграла і пачала чытаць сама. Гэта другая кніга Зараславы, а яе першая «Русалкі клічуць» выйшла ў 2017 годзе і была вельмі ўдалым дэбютам маладой аўтаркі, бо за яе Зараслава атрымала прэмію «Дэбют» у намінацыі «Проза». Таму ў мяне былі даволі вялікія спадзяванні на другую кнігу, і яны, ў прынцыпе, цалкам апраўдаліся, хаця кніга атрымалася зусім не такой, як дэбютная. І «Калядны стол» недарэмна мае падзагаловак «Некулінарная кніга», і сапраўды гэта не зборнік рэцэптаў, а зборнік апавяданняў пра ежу і ўспаміны, бо вельмі часта розныя прыемныя моманты з нашага жыцця маюць не толькі нейкую візуалізацыю карцінкамі ў галаве, а таксама асацыююцца з нейкімі пахамі, смакамі, гукамі.
Вось, напрыклад, для Зараславы дзяцінства мае пах рондаля з бульбай, над якім даводзілася дыхаць, калі хварэеш. Я думаю, што многім з вас гэта знаёма. І атрымліваецца, што «Калядны стол» — гэта даволі аўтабіяграфічная кніга, якая будзе цікавая нават тым, хто пра аўтарку нічога не ведае і, можа, зараз упершыню ўвогуле пачуў яе імя. Бо ежа — гэта тое, што нас аб'ядноўвае, тое, што збірае за вялікім сталом сваякоў, сяброў, суседзяў, і кожны мае свае харчовыя прывычкі, і ў кожнай сям'і свае традыцыі, звязаныя з ежай, і яны могуць быць падобнымі, як, напрыклад, аліўе на Новы год. Але ж нават рэцэпт аліўе ў кожнай сям'і адрозніваецца і тым цікавей. Напрыклад, у маёй сям'і салата аліўе ніколі так не называлася, гэта заўсёды была салата з гарошкам. І чамусьці ў дзяцінстве я вельмі любіла гэтую страву, і аднойчы мы прыйшлі ў госці да нейкіх сваякоў, селі за стол, я тады была вельмі маленькая. Я гляджу на стол, я ўвогуле ў той час не асабліва шмат ела. Ну, вы разумееце, што дзеці салаты маянэзныя гэтыя ўсе яны даволі рэдка ядуць. Можа быць, калі там нейкая бульба ці курыца будзе, дзеці гэта са стала могуць есці. Дык вось там было шмат салатаў розных, і я гляджу на стол і шапчу маці на вуха, кажу, што а гарошка не будзе? Што гэта за свята такое, на якім няма салаты з гарошкам? Для мяне сапраўды гэта было ў дзяцінстве вельмі трагічна, калі на стале не было салаты з гарошкам. І вось я ж кажу, у розныя традыцыі ў розных сем'ях, і чытаць гэта даволі цікава, і гэта вельмі прыгожае выданне, яно ў цвёрдай вокладцы з прыемнай крэмавай паперай. Там ёсць цёплыя і смачныя ілюстрацыі Веры Драздовай, і там боршч, пірагі нейкія, слоікі з сочывам, іншыя апетытныя стравы, і гэта ўсё выглядае даволі прывабна. Таму, калі ў снежні ўжо зусім хутка вы будзеце думаць, што падарыць сваім блізкім на зімовыя святы, то я раю звярнуць увагу на гэтую кнігу. Гэта будзе такі добры, цікавы сувенір. Зразумела, што на прэмію Гідройца гэтая кніга наўрад ці прэтэндуе. Я ўвогуле здзівілася, калі ўбачыла яе ў кароткім спісе, але мне здаецца, што і так гэта для яе ўжо вялікае дасягненне трапіць у гэты кароткі спіс, і я жадаю поспехаў Зараславе і думаю, што яна яшчэ парадуе нас сваімі новымі кнігамі. Ганна Севярынец, гасцініца Бельгія, выдавецтва «Рэгістр». Папярэдняй дэбютнай кнігай «Дзень святога Патрыка» Ганна ўвайшла ў сэрца аматараў беларускай літаратуры. І мне здаецца, што не толькі гэтым творам, а ўвогуле сваёй літаратурнай дзейнасцю і любоўю да перыяду, які яна даследуе. Гэта пачатак мінулага стагоддзя. І кожны яе тэкст, прысвечаны гэтаму літаратурнаму перыяду, ён прасякнуты любоўю, і гасцініца Бельгія не стала выключэннем. І калі вам цікава, чым жылі беларускія літаратурныя суполкі, такія як «Маладняк», «Узвышша» у 20-30-е гады мінулага стагоддзя, то гэтую кнігу варта чытаць. Раман гэты гістарычны, і факты ў ім праўдзівыя, і вельмі вялікая любоў Ганны да апісаных гістарычных асоб. Гэта вельмі светлы, творчы, плённы і разам з тым бясконца трагічны перыяд у гісторыі нашай літаратуры. Вось такім атрымаўся кароткі спіс прэміі Гідройца, пра кагосьці сказала больш, пра кагосьці менш. І я не ведаю, як сёння размеркуюцца месцы прэміі, ну як сёння, 15 кастрычніка. Мне нават не хочацца адгадваць, бо гэта даўно не працуе, і журы ў выніку мяне здзіўляе, і не заўжды гэтае здзіўленне гэта прыемнае. Але калі вы шукаеце, за што б з сучаснага актуальнага белліта ўзяцца, то я вам раю звярнуць увагу на гэты спіс. Ну, а сённяшняя гісторыя на канец падкаста, яна і літаратурная, і лінгвістычная. І яшчэ яна пра цяжкасці перакладу і пра тое, як важна, каб цябе разумелі. Аднойчы вялікая кампанія сяброў, сярод якіх быў вядомы пісьменнік Сергей Даўлатаў, вярталася з Бостана ў Нью-Йорк. І па дарозе яны вырашылі перакусіць і павярнулі ў прыдарожную забягалаўку. І было даволі позна, але ўсе дзеючыя асобы гэтай гісторыі чамусьці заказалі суп. І калі афіцыянт пачуў іх заказ, ён здрыгануўся, але наведвальнікі запэўнілі яго, што рускія настолькі любяць суп, што яны яго могуць жэрці хоць сярод ночы. Афіцыянт усё роўна працягваў здзіўляцца, але ён прыняў заказ і пайшоў. Праз хвілін 20 ён вярнуўся з падносам, на якім стаялі 5 папяровых талерак. А ведаеце, што ў іх было? Вы думаеце, што суп? Вось і не. Гэта была нейкая густая ружовая вадкасць, разлітая па талерках. Яна была зусім не падобная да супу, і аказалася, што ў гэтых талерках мыла, якое афіцыянт цярпліва зліваў з кантэйнера ў прыбіральні. Па-ангельску мыла гучыць як соуп, а суп так і вымаўляецца суп. Але гэта занадта проста, таму героі гэтай гісторыі прамаўлялі гэтае слова так, каб гучала яно вельмі-вельмі па-ангельску, нешта накшталт «сеуп», і атрымалі літра 1,5 вадкага мыла, як, в прынцыпе, і прасілі.
Так што не перастарайцеся пры вывучэнні замежнай мовы. І гэтая сітуацыя была даволі бяскрыўднай, але часам непаразуменне можа прывесці да значна больш сур'ёзных наступстваў. І я вам так скажу, не бойцеся акцэнтаў у замежных мовах. Вас зразумеюць і не трэба ламаць язык. І вядома ж, класна, калі вы можаце гаварыць, напрыклад, па-ангельску як native speaker, але вашае «what are you doing» таксама будзе зразумелым. І на гэтай павучальнай ноце вучыцелька Наста заканчвае сённяшні выпуск. Я нагадваю, што спасылкі на ўсе кнігі ў апісанні да гэтага выпуска і там жа Яндекс.Кашалёк, праз які вы можаце падтрымаць падкаст, і спасылка на Google форму, дзе вы можаце пакідаць свае пытанні, прапановы ці заўвагі. І на гэтым я развітваюся. З вами была Наста і падкаст Белліт. Да сустрэчы!